дзень, шаноўныя сябры! Вас вітае Барысаўская цэнтральная раённая бібліятэка імя Каладзеева. Зараз красавік, а сёння пятніца, і мы запрашаем вас пазнаёміцца з цікавай літаратурай, якая ёсць у фондзе нашай бібліятэкі. Звярніце ўвагу, тут у мяне вось такія цудоўныя кніжачкі, а прысвечаны яны беларускім народным святам. Ведаеце, 12 красавіка прыйдзе вялікае свята, Вялікдзень. Зараз я пачытаю вам верш Васіля Віткі. Вялікдзень. Траўка брацца пачала, у імшанніку пчала прачнулася і гудзе. Хутка ўжо вялікі дзень. А людзі між сабою пацяшаюцца вярбою. Ніхто нікога не міне, і мяне, і цябе. Кожны дубцом сцебане, б'ю не я, вярба б'е. За тыдзень Вялікдзень. І ты, родны народ, будзь здароў на ўвесь год. А ці ведаеце вы, чаму Вялікдзень так называецца? А як яшчэ беларусы называюць гэты дзень? Як вітаюць беларусы адзін аднаго ў гэты дзень? І які галоўны сімвал гэтага свята? Гэтае і шмат іншых цікавостак пра Вялікдзень шукайце пад вокладкамі гэтых кніг. Запрашаем вас і вашых дзетак да нас у бібліятэку імя Каладзеева.